Вітаю вас, дарагія сябры. У студыі Навум Гальпярович за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева. І сёння у нас цікавая размова. Шкада, што не ўсе бачаць нас. Вось, але можна будзе паглядзець на нашым сайце і відэо нашай размовы. Вельмі цікавы чалавек сёння ў студыі, голас якога слухачы беларускага радыё слухаюць ужо больш за 40 гадоў. 43 гады гучыць голас Людмилы Сергеевны Метакович. Людмила Сергеевна Метакович сёння у нас у студыі, і мне вельмі прыемна, Людмила Сергеевна, з вами гаварыць з вами заўсёды прыемна, таму што мы сустракаемся і на калідорах радыё нашага на Чырвонай 4 і на нашых нарадах, і в эфіры я вас слухаю, а тым больш вот ёсць такая магчымасць нашых радыёслухачоў больш падрабязна пазнаёміць з вами, з голасам, голас, які гучыць і на першым канале беларускага радыё, і на канале Культура, і ўвогуле ўсе вернікі, якія слухаюць праграмы нашага радыё і на першым канале, і на канале Культура слухаюць вот вельмі цікавыя вось перадачы Людмилы Сергеевны, і таксама перадачы звязаныя з музыкай. Хто з вас, дарагія нашы слухачы, хоча вось долучиться до нашей размовы, я скажу смс номер 1029, и мы пачнем зараз вот гэты дыялог и разглядаем здымки, якія ёсць. А вось пачну я досыць нечакана. Вось неяк так, калі мы гаварылі напярэдадні, я ўпершыню вот на тым тыдні даведаўся, Людмила Сергеевна, что мы с вами вучилися, это сенсация, вучилися в одной школе, в Полоцку, в 9 школе. Для меня это было так, вот, таким культурным шоком, можно сказать. Вот як это так атрымалася, вы коренная мінчанка, и мы с вами у Полоцку, у 9 школе, у моей любимой школе, якую я заканчивал, один час вот так могли сустрэцца на коридоре. Ну так, я так само здзівілася. Ведаеце, што усе нашы родныя з Віцебскай вобласці, і моя матуля, бабуля з Полацка. Таму, канешне, усё дзяцінства прайшло там летам, а быў такі час, калі маці хварэла, і мяне туды ў Полацк адправілі на поездзе на цягніку. І вось там я паўгады вучылася ў 9 школе, памятаю настаўніцу Дзіну Купрыяновну, не памятаю толькі... Я памятаю таксама такую настаўніцу. Вельмі добры быў чалавек, і ведаеце, неяк яна мяне так прыняла цёпла, і мне было вельмі добра вучыцца там. Але ж Полацак заўжды вяртаешся, і калі нейкі год ты там не пабываеш і не пастаіш на Сафійскай горцы, нешта не так у жыцці, да, нешта не хапае. І мы з вами пазнаёміліся яшчэ ў фестывалях, на фестывалях класічнай музыкі, так. Класічнай музыкі, вось бачыце, у меня тут фотаздымкі. Сафійскі сабор, і вось гэта Ніжнепакровская вуліца. Якая сапраўды прыгажосць. Я памятаю, як мы сустрэліся, вы прыязджалі запісваць арганныя канцэрты, першыя арганныя канцэрты ў Полацку. Гэта было падзеяй такой значнай не толькі для палачан, але для многіх жыхароў рэспублікі, не толькі для жыхароў Беларусі. У мяне адзін знаёмы з Москвы спецыяльна прыязджаў на такія канцэрты, таму што у Полацкім Сафійскім саборы можна было пачуць і вось Співакова, і Раждзественскага хора, і многіх іншых. Так, і вот я памятаю, як вы туды прыязджалі, і я ўласны корэспандэнт беларускага радыё тады рабіў першыя матэрыялы, а вы записывалі ўжо гэтыя канцэрты, сустракаліся з музыкантамі. Увогуле, Людмила Сергеевна, як вот вы прыйшлі на беларускае радыё, прыйшлі вот якраз у музычную рэдакцыю, таму што, наколькі я ведаю, вы маеце спецыяльную музычную адукацыю, вышэйшую музычную адукацыю, вы закончылі кансерваторыю беларускую. Гэта быў 77 год, і я прыйшла
сюды ў гэтым годзе мяне по распределению как это казаць, по размеркаванні так у музычную рэдакцыю і ў беларускі аддзел беларускай музыкі. І я скажу, што спачатку я вельмі неяк так сябе адчувала неўтульна, таму што я вывучала класічную музыку, мне хацелася пра класіку расказваць, а мне паслалі ў аддзел беларускай музыкі. Але я хутка зразумела, што трапіла я вельмі ў такі цудоўны аддзел, таму што мы сустракаліся з жывымі творцамі, кампазітарамі, выканаўцамі. Вось все, што складае зараз залаты фонду беларускай класікі, я бы сказала, вось гэты канец стагоддзя мінулага, гэта самы такі цікавы час у гісторыі беларускай музыкі. Да нас у рэдакцыю прыходзілі кампазітары амаль штодня, і Семеняка, Ігор Лучанук, Анатоль Богатыроў, Геннадзій Іванович Цытовіч, Ян Рахматусавіч Вагнер, выканаўцы. У нас былі свае салісты, Падгайскі, Раеўская Тамара, Еўдакімаў, Валерый Кучынскі, аркестр, хор, усё гэта было вось тут у Доме радыё, і мне прыйшлося праз нейкі час загадваць гэтым аддзелам. Нават і весці працу ў вялікай студыі Дома радыё, таму што гэта была адзіная студыя ў краіне, і сюды прыходзілі музыканты з усей краіны, з Беларусі, з усёй, і мы записывалі іх, і гэта складае зараз вялікі фонд запісаў нашых айчынных. Ну і вось, дарэчы, першая праграма, магчыма, дзякуючы якой я сюды трапіла, гэта была праграма пра Ігора Михайловича Лучанка. Гэта быў 76 год, і ён тады ўязджаў у Амерыку. Я памятаю, як прыйшла да яго ў дом. Ён такі быў чалавек вельмі эксцэнтрычны, цікавы. І вот это сяброўства, яно доўжылася шмат гадоў, і я памятаю тую першую сустрэчу і памятаю апошнюю нашу сустрэчу. І, напэўна, асабліва шчыры ён быў тады, калі спяваў свае песні. Вось ён прыходзіў да нас у сёмы пакой, садзіўся за інструмента. Гэта было кожны раз, калі ён прыходзіў, і штосьці новае ён нам спяваў. І я хачу, каб зараз прагучала адна з песень, якая, пэўна, не спраўдзілася, але ж ён яе выканаў, і яна адна з самых такіх яркіх песень Ігора Михайловича. І гэта песня на верш Анатолія Грачанікава, і перад тым ён будзе чытаць верш гэтага паэта. Ну што ж, цікава, паслухаем. І нашы песні даўнія і скокі стваралі продкі для сябе саміх. Яны ж нясуць і сёння ў свет шырокі імя зямлі, што акрыляла іх. Калі табе, пясняр, патрэбны ўрокі, дык вось адзін. Старайся гэтак пець, каб дом свой родны песнямі сагрэць. Тады пачуе іх і свет шырокі. Дазвольце падарыць вам песню на верш Анатолія Грачанікава. Для радости трэба немного. Гаи, перолески, кусты, зарослые хмелем лесная дорога, рака и на березе ты. Крыло махинае світанне, и нас вершине бяроз. И верится в вечность кахання, и верится в вечность кахання под вечностью синих небес. Сэрца пяшчотна шапоча у гэтай лясной цішыні пра нашы вясновыя светлыя ночы, пра нашы світальныя дні. Крыло махінае світанне,
и на вершине дорос. И верится в вечность кохання, и верится в вечность кохання под вечностью синих небес. Працягваем размову. Я нагадаю, што сёння ў гасцях у нас Людмила Сергеевна Метакович, за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева, і мы вось гаворым пра вот унікальную біяграфію Людмилы Сергеевны, звязаную з беларускім радыё. І вот я хацеў бы, каб паглядзець на гэты здымак, і яшчэ адзін здымак вот з Ігорам Михайловичем Лучанком, які толькі што спяваў песні. И вот я гляжу, Людмила Сергеевна, вот Михаил Яковлевич Химберг, да, Лев Лещенко, Евдокимов. Это сапраўды, вот, а тут и Игорь Михайлович Лучанок, сапраўды это уникальные здымки и уникальные люди, якія были на радио. Скажите, вот, калі ласка, вот, ну, тое, што вы знаёмілі наших слухачоў з гэтымі людзьмі, гэта узбагачала, конечно, і вас, узбагачала вось нейкая энергія, якая ішла ад гэтых людзей, так? Ну, конечно, так. Але ж вы вот згадывалі гэты фотаздымак. Ён быў зроблены ў канцэртнай зале России ў Москве на канцэрце Ігоря Михайловича Лучанка. І я хочу сказаць, што я таксама пыталася, неяк імкнулася ўзбагаціць і нашых слухачоў, вось, каб яны таксама адчувалі вось нейкія суадносіны з гэтымі людзьмі. І нейкі час мне давялося працаваць для ўсесаюзнага радыё, рыхтаваць праграмы. У нас былі выхады на першую праграму, на третью, 2 разы на тыдні мы выходили на радиостанцию «Маяк», и мне хочется узгадать такую программу «В кругу друзей». Я называлась так по-русски. Это была программа по заявках слухачоў усіх краін, усей краіны России, усей Советского Союза, так. И мы выходили двойчы, ну, каждый месяц один раз. Вёў эту программу Ярослав Евдокимов, а паколькі ён быў вельмі папулярны спявак, то прыходзіла мноства пісьмаў. І вы ведаеце, вось калі здарыўся Чарнобыль, да мне столькі прыйшло пісьмаў і нават пасылак. Людзі пасылалі нейкія такія вось рэчы, якія бы падтрымлівалі дзяцей. Вось такі быў круг кола сяброў у нас цікавая, вось, ды прызачлівая. Ну, але ж гэта быў час тады, калі мяне зацікавіла старадаўняя беларуская музыка. І ў гэтым мне дапамог мой аднакурснік Віктор Іванович Скарабагатаў. Ну, Віктор Іванович Скарабагатаў, заслужаны артыст Беларусі. Дарэчы, ён у нас на канале «Культура» вядзе таксама праграмы, вядзе культурныя скрыжаванні, расказвае пра музыку старажытную. Конечно, вот гэта захапленне, я думаю, што, конечно, ён вот такі захоплены чалавек, і вот гэтае захапленне старадаўняй музыкай, гэта вельмі цікава, таму што мала хто ведаў і такія імёны, як, значыць, Голланд, як вот іншыя старадаўнія кампазітары раней проста былі невядомы нашаму слухачу, так? Так, але ўсё гэта пачалося вельмі даўно, калі мы ездили по Беларуси разом с Мариной Эдуардовной Самойленок. Вот здесь она на фотоздымку. Так. Это дочка Эдуарда Самойленка. Так само мой земляк, який працаваў у Полацкай газеце. Так что, як кажуць, ад Полацка пачаўся свет. Вось яна працавала на тэлебачанні, яна такі аўтобусік ладзіла. Вось бачыце, вось такі вось. Вельмі простай. І мы скіроўваліся нашай музычнай рэдакцыяй. Ой, такія прыгожыя дзяўчаты. Дружным калектывам па Беларусі. Вось тады нейкія такія звесткі пра нашу гісторыю ўжо пачаліся. Вось мы былі, бачыце, гэта вось Косава, вось гэта Залессе, гэта Заслаўе свята. Мне хочацца вельмі цёплыя словы сказаць пра нашу рэдакцыю, таму што мы былі вельмі дружныя, вельмі как-то цікавіліся, нас вельмі захоплівала наша праца. Ну, але ж, вяртаючыся да старадаўняй музыкі і да Віктора Івановича,
Вось мы бадай што пачалі з Залесся наша вось такія вандроўкі. Так, Залессе это Да, связано вось з Агінскім, так? Вось гэта свята, дзень нараджэння ў сядзібе Залесся. Быў там такі Сергей Иванович Верамейчык, ён працаваў у школе і скіроўваў нейка такую, ён любіў, каб школьнікі далучыліся да гісторыі, далучаў іх да гісторыі, школьнікі рабілі такія спектаклі на тэму жыцця Агінскага ў Залесі. Вось бачыце, колькі народу збіралася для гэтага дамка. Бельведер напісана. Да, Бельведер, да. Звычайна, спачатку гэта былі маленькія групоўкі, а мы кожны год туды ездзілі. І вось ужо вельмі вялікае кола было гледачоў гэтых спектакляў. Вось мы тут ля камня з Віктарам Івановичам. Таму што вось пэўна, вось... Вот яго акампаніятар Каржанеўскага. Каржанеўскага Ганна Барысаўна. Мы запісалі шмат музыкі Агінскага, вось ёсць нават дыск, успамін. І мне здаецца, хацелася, каб прагучаў гэты успамін, раманс Міхала Кляфаса Агінскага ў выкананні Віктара Івановича, вось у памяць таго, што мы вось з гэтага пачалі наш шлях. Конечно, гэта вельмі цікава, конечно. Вспоминам певным не знішить їх ніякий даль і час. Живе со мной, минула сном приємним, веткой цвете светлой мне другий раз. Хвалу спевать хочу вспоминам верным, бо их нема ни подману, ни бед. Як небо всё без хмур и без терни, хоть окол наш меняется свет. Ну, сапраўды, вот Віктор Іванович Скарбагатаў, ён вось быў адкрывальнікам вот Яна Давіда Голланда, вось музычны спектакль паводле камічнай оперы ў 3 дзеях, пераклад з польскай Владзіміра Мархеля. Я памятаю, у Владзіміра Мархеля быў з ім знаёмы, хорошы, цікавы паэт. Аўтар сцэнарыя Людміла Мітаковіч, музычны кіраўнік пастаноўкі Ганна Каржанеўская, вось, і рэжысёр Юрый Аверьянаў. Вот гэта такая цікавая афіша, цікавая, дакладней, гэта сцэнарый. Вот, гэта, напэўна, таксама было цікава над гэтым працаваць. Ну так, Агатку знайшла Ольга Дадыёмова, яна прывезла з Польшчы вось гэтай фотаздымкі, прычым яна мне казала, што каб зрабіць іх, яна прадала нават сваё кольцо залатое. Ну, але ж Віктор Іванович падаў добрую ідэю, таму што Агатка была так пабудавана, тэксты літаратурныя такія, ну, разгаворныя, размоўныя дыялогі, і потым паміж імі музыка. І Віктор Іванович прапанаваў, каб расказваць пра дзею, выкарыстоўваць асобу Мацея Радзівіла. І вось я так і зрабіла, вядучы гэтай імпрэзы гэтага спектакля. Мацей, які расказвае пра падзеі, якія адбываліся, а падзеі такія, што прыезд пана, Агатка быў прыезд пана. Опера была прымеркавана да візіту караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага ў Нясавіш. І вось мы так, як бы, каментируем
героем, як ён прыязджае, што адбываецца у гэты час, і потым расказвае на працягу спектакля, расказвае пра падзеі, якія адбываюцца ў гэты час, ну, як бы бачную такую карціну робіць. І я хачу, каб зараз прагучаў уступ, і слухачы зразумеюць, пра што мы кажам. Добра, добра. Чуеце? Гэта кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі з магнатэрыяй едзе на сойм у гародню. Толькі скажу вам, даў я гамось добры круг, каб да месца дабрацца. Як здарожыцца, у Белавежы Ціпінску балюе, як прытаміўся, у Ружанах ды Слоніме асамблеі ды каляцыі. Як кажа добры люд на Беларусі, госць у дом, Бог у дом. І днямі дарагога падарожніка за браму не выпусціць. А калі госць сам кароль Рэчы Паспалітай, ого-го! Ведалі б вы, колькі лістоў дзённіка іх мосць спісаў, ды і яго вельможныя мемуарысты. Ай, не ведаюць бедалагі, колькі яшчэ абчарніла папэцкаецца. Што гатуецца ім у нясвіжы? Дарэчы, мне хочацца сказаць пра выканаўцаў гэтага спектакля. Гэта купалаўцы літаратурную частку рыхтавалі, салісты оперы музычную. Юрий Верьянов. Юрий Верьянов быў вядучым, Мацеем Радзівілам, і ён быў вельмі захоплены рэжысёр гэтага спектакля. І наш хор і аркестр таксама прымалі ўдзел, і гэта была такая праца, ну, цікавая, вельмі цікавіліся, што далей, як гэта будзе, што мы такое робім. Ну і прэм'ера адбылася амаль што праз нейкі такі круглую дату пасля прэм'еры гэтага спектакля. Ну і мне прыемна, што яна засталася ў фондзе, што гэта праца вось такая, ну, для мяне вельмі этапная, вельмі дарагая. Что ж, я нагадаю нашим слухачам, что сегодня у нас у гостях Людмила Сергеевна Митакович. У гостях это так можно сказать умовно, потому что она в этой студии часто бывает, не только в этой студии. Увогуле, Людмила Сергеевна, я вот думаю, что мы, як быццам, с вами ведем передачу, вашу черговую передачу для наших слухачов. Потому что вот есть про что рассказать, есть что проиллюстрировать, чим проиллюстровать вы принесли вот гэтыя цікавыя записы яшчэ, якія у нас ёсць. І, конечно, мне вельмі цікава таксама наших слухачоў пазнаёміць праз вас з Міхасём Забейдам Суміцкім. Гэта, конечно, выдатны оперны спевак, беларус, імя якога прыйшло, можа быць, для Беларусь пазней. Яго спачатку па розных прычынах не ведалі, але гэта сапраўды сусветна вядомы мастак, які быў на оперных сцэнах многіх краін свету, так? Так, ён прыязджаў на Беларусь у 60-е гады, і ён гастраляваў у Віцебску, у тым ліку. І на яго канцэрце пабываў такі віцебскі краязнавец Плавінскі, які да мяне даслаў ліст, вельмі такі, які мяне крануў. І я да яго з'ездзіла ў Віцебск, запісала яго ўспаміны пра гэта. І потым вось неяк так прыйшоў, гэта быў час, калі ўжо памёр Забейда Суміцкі, і прыйшоў яго архіў з Прагі. І мне давялося вось такую працу цікавую зрабіць. Мы паехалі ў Дзяржынск нашым укрыжысёрам з маленькай такой машынай нашай. І мы запісалі, падай, што ўсе дыскі перапісалі. Ну, нам не далі іх на Дом радыё, а мы туды паехалі. Гэта была зіма, гэта было холодна, мы там у двары запісывалі ў холоднай машыне, але перапісалі гэта ўсе дыскі, і яны у нас захоўваюцца, плёнкі гэтыя. А вось у мінулым годзе я, наконец, давяла гэтую справу да канца, і мы зрабілі такую дыскаграфію. Я зрабіла так падборку такую гэтых песень. Гэта народныя песні, гэта класіка, гэта песні розных краін. І, акрамя таго, я знайшла вельмі цікавую перадачу Сергея Грахоўскага. Сергей Іванович некалі быў у Празе, і
ён сустракаўся з Абайдам Суміцкім, і вось праграма зроблена такім чынам, ён як бы праходзіць па празе з ім, гуляе і ўзгадывае Беларусь і песні гэтыя. Гэта такая, ну, я сказала таксама, гістарычная праграма. І акрамя таго, ў той жа час Сергей Паніснік, які таксама бываў у празе, сустракаўся з Суміцкім, з Абайдай Суміцкім, ён прынёс мне тады такі дыск запісу яго аўтабіяграфіі. Ён сам чытае гэта аўтабіяграфію. Так што у нас такі трывалы гукавы архіў ёсць Міхася з Абайды Суміцкага, но казаць пра яго голас гэта толькі яго паслухаць. І цікава, што я, дарэчы, была у Пружанах некалькі гадоў таму, і ён жа там нарадзіўся на Пружаншчыне, разам дзе-то, дзе Шырма нарадзіўся. І у музеі ёсць яго мемарыяльныя пакоі, там захоўваецца яго памяць, і мне было вельмі прыемна паглядзець на фотаздымкі і пачуць расказ пра яго. Там такой ёсць палацык, вось такі у них краязнаўчы музей у палацы, і вось з Абайдом паслухаем. Гэта беларуская народная песня «Рабіна» у суправаджэнні хора, і гэта вельмі даўні запіс. Ну вот цікава, конечно. Рабіна, рабіначка, рабіна моя, чому ж ти, рабіначка, рано цвіла? Дзяўчына, дзяўчыначка, дзяўчына моя, чаму ж ты, дзяўчыначка, засмуцілася? Ой, не ў тую пораніку на свет я прыйшла, маці не падумаўшы, замуж отдала. Ды у тую вётрачку невядомую, у чужую зямеячку невясёлую. Дальняя стороночка без ветру сушить, народный татулячка, без вины журить. Ой, живу годочек я, живу и другие, а на третьем годику занудилася. К мамочці у гостики захотелася, по родным татулячку У 90-е гады гэта быў час вяртання, я б сказала. Многія імёны вярталіся, вось Міхась Іванович з Абайда Суміцкі, і ў тым ліку яшчэ Міхась Поровскі. Ну, ён ніколі не ад'язджаў нікуды, ён жыў заўсёды ў Беларусі, але проста ёсць такія асобы, пра якіх забываюцца. Мне хацелася яго таксама нагадаць. У сярэдзіне 90-х да мне патэлефанавала яго дачка Лена Константиновна, і сказала, што ёсць вялікі архіў бацькі, а чалавек гэта быў незвычайны. І слова першы да яго пасуе вельмі. Ён быў сярод першых артыстаў БДТ-1, удзельнічаў у пастаноўцы п'есы Міхася Чарота «На купальні», з якім ён сябраваў. Ён быў адным з першых вучняў Мінскага музычнага вучылішча. Потым тэатра оперы і балета, які адкрыўся салістам. Ён быў сярод вытокаў часопіса «Полымя». Ён яшчэ быў у выдавецтве, разам з Купалам працаваў. І вось пра Купалу ён пакінуў вельмі цікавыя ўспаміны, які сведчаць пра яго незвычайны літаратурны талент. І яшчэ ён стварыў квартэт мужчынскі, у яго быў такі прыгожы тэнар,
І ён стварыў такі квартэт, які спявалі беларускія народныя песні, беларускую музыку. І ён працаваў на беларускім радыё, гэта было пасля вайны. Мне здаецца, ён мог нават і ўзначальваць рэдакцыю ў нейкі час. Вось, калі мне казалі, што вось у 60-е гады пра яго вельмі узгадавалі, яшчэ калі ён уже пайшоў з працы адсюль. І запісы яго вакальныя захаваліся, і нават успаміны я знайшла. І цікава тое, што ён гэты спектакль на Купале аднавіў у 60-е гады па ўспамінах удзельнікаў спектакля, якія былі яшчэ жывы. Гэта быў такі аматарскі калектыў пры Палацы культуры прафсаюзаў. І чалавек, які збіраў гэтыя народныя песні, гэтыя песні гучалі ў гэтым спектаклі. І вось я хачу, каб прагучала яго інтэрв'ю, якім ён казаў пра Купалу, пра беларускую хатку, у канцэртах, якой ён удзельнічаў, і прагучыць беларуская народная песня «Шумныя бярозы» на верш Купалы, але з музыкай іншай. Цікава, таксама. Упершыню давялося мне бачыць Янку Купалу ў беларускай хатцы у 1919 годзе. Беларуская хатка – гэта быў вялікі драўляны будынак. Нешта накшталт барака стаяў на былым конскім рынку ў Мінску. Тады гэта было адзінае месца, дзе мог збірацца просты люд, дзе наладжваліся спектаклі і канцэрты на беларускай мове. Я быў членам першага таварыства беларускай драмы і камедыі і актыўна спяваў у хоры разам з паэтамі Міхасём Чаротам і Андрэем Александровічам. Мы з замілаваннем глядзелі, як Купала уважліва слухаў песні на свае тэксты, перажываючы, як быццам бы гэта і не яго творы. Вось нагадаю нашим радыёслухачам, што сёння мы гаворым з Людмілай Сергеевнай Метакович, Яна Бумгальпярович, у студыі Ларыса Мараева за гукарэжысёрскім пультам. І вось я хочу сказаць для наших слухачоў, што вот для мяне вот такое вот цікавае ўражанне ад нашай сённяшняй гутаркі. Людміла Сергеевна так да яе падрыхтавалася з такім музычным матэрыялам, што я нават не паспяваю расказаць пра Людмілу Сергеевну. Яна нам расказвае
расказвае пра музыкантаў, пра цікавыя сапраўды. Яна прынесла вось для нас такія цікавыя запісы. І все-таки я хочу сказаць, Людмила Сергеевна, пра вельмі важкую вашу ролю, вельмі важкі, так сказать, момант у вашай творчай біяграфіі. Гэта духоўная біяграфія, духоўнае асвятленне духоўнага жыцця Беларусі. І вось вы неяк узгадывалі, што вы таксама прыйшлі да гэтага не адразу, прыйшлі вы працаваць на беларускае радыё ў самы такі атэістычны час. Хаця я ведаю, вы рассказывали таксама, што ваша бабуля была верніцай і вы крысціліся, але гэта было, калі вы прыйшлі на радыё, не вельмі папулярна пра гэта расказваць. А вот ўсё ж такі, як вот вы прыйшлі да асвятлення вот духоўнай сферы нашага жыцця? Все пачалося ў дзяцінстве, конечно, з бабулі, якая вадзіла у меня Свята-Духоў сабор. Я памятаю гэты стары сабор у дзяцінстве. Потым быў Полацк, манастыр, куды таксама бабуля мяне вадзіла. Але ж все гэта неяк адышло. І быў 90-е гады час, калі я шукала нейкую такую, точку опоры. Апірышча духоўнае. Так. І вось, пэўна, так Бог прывёў мяне да сябе. І былі проста музычныя праграмы, пра фестывалі музычныя, пра звоны царкоўныя. А потым неяк мне галоўны рэдактар паклікаў у кабінет і кажа: вось, давай рабі праграму. Я спужалася, у меня тут старадаўняя музыка, мне тут так цікава, як я гэта буду рабіць. Але таксама Бог неяк направіў мяне, паслаў людзей. Калі казаць, гэта было б вельмі цікава, як гэта ўсё завязалася, якія былі сустрэчы. Вы ўсю краіну прайшлі пешшу, так, пешшу прайшлі. І на аўтобусах, не толькі. С этими святымі... Дарога да святыняў пачалася так само з Полацка, калі был першая экспедыцыя. Все пачынаецца з Полацка. Я сустракала так у Полацку манастыры, я не ведала, што яшчэ сама буду ісці з гэтым такім невялікім групкай народу. А ў 13-м годзе пачалася экспедыцыя, такую мне паклікала Ніна Сымоновна Загорская, наша паэтка, а цяпер і жаманашка яшчэ. І я сапраўды акунулася ў вельмі такую цікавую гісторыю. Гэта падарожжа па Беларусі, гэта храмы, гэта людзі. Мы ідзем з брадатным агнём ад гроба Гасподняга, мы нясем яго ў вёсцы, у вёскі, у гарады, у школы, у бальніцы, у месцы пахаванняў воінскіх. І мне хочацца вось зараз, каб прагучаў голас Ніны Сымоновны у экспедыцыі, было гэта ў мінулым годзе. Мы прыехалі ў пасёлак Чысць, гэта такі новы пасёлак пад Маладзечным. Да, такі цікавая мясціна вельмі. І вось, каб вы пачулі, як яна запальвае людзей, як яна кліча іх да хроснага ходу. Вось чысціня Гасподня. Дякую тобі за гэтую назву, якую ты даў з вечнасці, гэтай зямлі, гэтаму гораду духоўнасці, гораду святла, гораду будучыні. Вашы сэрцы, вашы душы, вашы дзеці, гэта будучыня. Наша любоў да Бога робіць нас сапраўды воінамі Христовымі у гэтым неспакойным свеце выпрабаванняў, каб наши души не были мишенью для неверия. Мы белорусы, Белая Русь, Светлая Русь. Короткевич, знакомитый наш письменник, земляк, говорил: на Беларуси Бог живет. И огонь Пасхи, благодатный огонь, это сам Господь у воскресших, это осветление, освячение нас на будучыню, каб мы сапраўды у свете были знанай зямлёй, якую ратуе Господь. Господь пришел особисто благословить на все ваши справы.
Я нагадываю, што мы гутарым з Людмілай Сергеевнай Метакович, і вось прагучаў голас, які вы запісалі, Ніны Загорскай. Ніна Загорская, вось яна паэтка, яна аўтар многіх цікавых кніжак, вершаў. Яна працавала яшчэ і ў Беларускім універсітэце культуры, выкладала і ў Міністэрстве культуры. Увогуле гэта чалавек, які вот таксама прыйшоў да Бога, прыйшоў да веры, і вот яна так уключылася ў гэта з усёй душой. Як, дарэчы, калі гаварыць пра Жыровіцкі манастыр, і гэта Олег Бембель, які сёння монах, зніч, пісьменнік, паэт, які вот таксама сваё жыццё прысвяціў Богу, прысвяціў вот рэлігіі, прысвяціў царкве. Ну, калі вы бываеце ў храмах, сустракаецеся са святарамі, расказваеце пра жыццё святароў, нялёгкае часам жыццё, асабліва тое, што тычылася 30-х гадоў мінулага стагоддзя. Я слухаў вашы праграмы, як людзі ўспамінаюць, і вот это ахвярніцтва, дарэчы, великамученіцтва, гэта таксама звязана з многімі святарамі, са старонкамі нашай гісторыі. І ўвогуле, калі гавораць пра тое, што беларуская царква, што беларуская мова ў царкве, што беларуская культура і мова звязаны і ў тым ліку і ў царкоўных абрадах, і вось у малітвах, то адзін з тых, хто хадзіў, напэўна, з вамі заўсёды Захаванне карнёў. Да, так, это Сергей Гордун, і я знаю, што у вас запіс таксама, вы прынеслі ягонага голаса, тады паслухаем, калі ласка. Гэта быў яшчэ 1990 год, калі мітрапаліт Філарэт благаславіў стварэнне беларускай біблейскай камісіі. Тады пачыналася гэтая праца, збіраліся усе, хто хоча, часам 20 чалавек, часам 30 чалавек. Спачатку гэта былі дыскусіі пра тое, які павінны быць пераклад, ну але ўрэшце рэшт выпрацавалася пэўная ідэя. І калі гаварыць пра выбар тэрміналогіі, то мы аналізавалі, якія словы ў сучаснай беларускай мове ўжываюцца, якія ўжываюцца ў беларускім фальклоры. Мы спасылаліся на этнаграфічныя запісы 19 стагоддзя, пачатку 20-го, тады, калі беларуская мова поўнасцю ў народзе жыла, і таму важна нам было звярнуць увагу менавіта на гэтую жывую мову. Ізноў фрагмент Євангелія ад Іоанна, запавет Господа вучням напярэдадні ночы ў Евсіманіі. Вось запаведь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я узлюбіў вас. Большай любові ні ў кого няма, як тая, калі хто душу сваю паложыць за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я запаведую вам. Я ўжо не называю вас рабамі, бо раб не ведае, што робіць гаспадар яго, а я назваў вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад айца майго, я паведаў вам. Не вы мяне выбралі, а я вас выбраў і паставіў вас, каб вы ішлі і плод прыносілі, і плод ваш застаўся, каб чаго не папросіце у айца, у імя маё, ён даў вам. Гэта запаведую вам, каб любілі адзін аднаго. Вось пасля такіх высокіх слоў сапраўды заканчваецца ўжо наша праграма. Я хочу сказаць, што увогуле для мяне вельмі цікавая была гэтая сустрэча. Яшчэ я магу сказаць, што яна ў многім падрыхтавана Людмілай Сергеевнай, таму што чалавек, які прыйшоў на сустрэчу, прынёс столькі цікавага матэрыяла, і ёсць такая магчымасць, была такая магчымасць паслухаць цікавы гэты матэрыял. І ўсё ж такі, Людміла Сергеевна, радыё беларускае, на якім вы працуеце 43 гады, вось гэта ваша любоў, гэта ваша прафесія, гэта ваше жыццё, так? Так,
Это так. Ну што ж, сапраўды, вось мы можам пераканацца пра тое, што вот жыццё, прафесія, духоўнасць і ўсё тое, што звязана з лёсам, гэта для Людмілы Сергеевны Метакович, Беларускае радыё. І я хочу таксама пажадаць Людміле Сергеевне яшчэ доўгіх гадоў плёну і на беларускім радыё, і ў жыцці, і ў сустрэчах цікавых. І нагадаю нашым слухачам, што сёння мы гаварылі з Людмілай Сергеевнай Метакович, якая вось столькі цікавага магла расказаць і ўжо расказала, і яшчэ, думаю, можа расказаць нашим слухачам. Усяго найлепшага, да пабачэння. Будьце здаровыя.